Лічыцца, што гэты горад займае 10-е месца ў Еўропе па колькасці насельніцтва. Ёсць версія, што ён мяняў сваё месцазнаходжанне. Старажытныя аб'екты ў ім можна знайсці ў самых нечаканых месцах. Аб якім горадзе ідзе гаворка? Аб Менску. У гэтым падкасці цябе, дружа, чакаюць цікавыя факты пра сталіцу Рэспублікі Беларусь. Дзень гораду адзначаецца ў Менску ў другія выходныя верасня. У Маскве такое свята таксама адбываецца на пачатку восені, таму верагодна, што для Менску дату абралі з аглядкай на Маскву. Але тагачасныя менскія ўлады ў сваім звароце сярод іншага сцвярджалі, што ранняя восень – гэта час святаў, прысвечаных Багародзіцы, а менавіта яна з'яўляецца нябеснай заступніцай гораду і яе аблічча на гербе Менску. Варта адзначыць, што ў даўнія часы дзень гораду ладзілі ў Менску 6 лютага, у дзень святога Феліцыяна, які лічыўся апекуном гораду. Але найбольш правільным рашэннем было б адзначаць дзень гораду 3 сакавіка. Лічыцца, што ў гэты дзень, у 1067 годзе, адбылася бітва на Нямізе. У сувязі з гэтай падзеяй Менск упершыню узгадваецца ў летапісе. Што тычыцца месца ўзнікнення Менску, то адзінага меркавання сярод навукоўцаў тут няма. Лягічна думаць, што Менск узнік там, дзе сёння яго гістарычны цэнтр. Напрыклад, можна ўзгадаць Менскае замчышча насупраць трэцкага прадмесця. Але частка навукоўцаў лічыць, што Менск з'явіўся за некалькі кіламетраў ад сённяшняга гораду, там, дзе ў рэчку Менку упадае ручай Дунай, бо там захавалася старажытнае гарадзішча. Іншыя ж лічаць, што гэтае гарадзішча з'яўлялася хутчэй пасёлкам, чым старажытным Менскам. Хтосьці нават лічыць, што ў летапісе маецца на ўвазе не рака Няміга, а горад. Што тычыцца менавіта ракі Нямігі, то яе гісторыя таксама цікавая. Гэтая рака – правы прыток Свіслачы. З цягам часу Няміга змялела. У 19 стагоддзі яна ўяўляла сабой ручай, які працякаў у канаве, накрытай насцілам. Няміга шмат разоў была прычынаю паводкаў. На працягу 20 стагоддзя былую раку ў некалькі этапаў схавалі ў калектары. Але перыядычна пасля дажджоў Няміга працягвала нагадваць аб сабе, заліваючы вадою наваколле. У пачатку 21 стагоддзя быў пабудаваны новы калектар, але і пасля гэтага патопы на Нямізе цалкам не сышлі ў нябыт. За сваю гісторыю Менск неаднаразова разбуралі. Напрыклад, падчас Другой сусветнай ён значна пацярпеў ад бамбаванняў. Прычым, насуперак распаўсюджанаму меркаванню, бамбілі яго не толькі немцы, але радзянцы. Але шкода архітэктуры гораду наносілася і ў мірныя часы. Напрыклад, у 19 стагоддзі улады расійскай імперыі знеслі Менскую ратушу, бо яна сваім існаваннем нагадвала жыхарам калісьці вольнага гораду аб былых правах, страчаных пасля далучэння да імперыі. Нямала старажытных менскіх будынкаў было знішчана ў радзянскі час. Планавалася знесці ў тым ліку траецкае прадмесце. У выніку прадмесце ўсё ж не знеслі, а рэканструявалі, хоць і не зусім у тым выглядзе, як было на самой справе. Менскую ратушу аднавілі ўжо ў 21 стагоддзі. Старажытныя аб'екты можна ўбачыць не толькі ў цэнтры Менску. На ўскраінах сталіцы знаходзяцца некалькі вельмі цікавых помнікаў даўніны, якія хоць і не з'яўляюцца будынкамі, але зроблены чалавекам. Гэта курганы. Самы знакаміты менскі курган знаходзіцца ў мікрараёне Паўднёвы Захад. У тым жа квартале знаходзіцца яшчэ адзін курган. Абодва належалі дрыгавічам. Цікава, што ў суседнім квартале размешчана скульптурная кампазіцыя продкам крывічам. Не лягічней ли было б усё ж дрыгавічам, іхне ж курганы. Вось такія факты на сёння. Спадзяюся, дружа, ты даведаўся аб чымсьці для сябе новым. Да пабачэння.